Сэрцам у кантакце. Рубрика грэка-каталіцкага святара айца Андрэя Буйніча. Господи Ісусе, Христе, Сыне Божий, памілуй нас грэшных. Вітаю вас, шаноўныя радыёслухачы. У эфіры праграма «Сэрцам у кантакце». І я, яе ведучы, отец Андрей Буйніч. Гэтай перадачай я хачу распачаць серыю разважанняў пра ўсходняе хрысціянства, якое часта мы называем праваслаўем. Давайте сёння разгледзім, што азначае сам тэрмін праваслаўе. Вядома, можна адказаць вельмі проста, словамі якой-небудзь энцыклапедыі. Праваслаўе – гэта калька з грэцкага артадоксія, літаральна правільнае вучэнне або правільнае слаўленне. Аднак жа не ўсё так проста, і такі адказ мала што тлумачыць тым, хто шукае больш глыбокага разумення. Таму пачнем з самага пачатку, з гісторыі ўзнікнення гэтага тэрміну. Значэнне тэрміна праваслаўе. Назва праваслаўе атрымала шырокае распаўсюджванне ў 842 годзе, калі было ўсталявана царкоўнае свята, урачыстасць, таржыство праваслаўя. У гэтым свяце мы святкуем канчатковую перамогу царквы над іканаборствам. Тэрмін праваслаўны выкарыстоўваецца айцамі царквы як сінонім тэрміна каталіцкі сусветны, пачынаючы з 2 стагоддзя. Пасля вялікага расколу 1054 году назва праваслаўная замасоўваецца за ўсходнімі цэрквамі, а назва каталіцкая за заходняй. З цягам часу выраз праваслаўны набывае некалькі наступных значэнняў. Першае значэнне – літургічны тэрмін, які існаваў яшчэ да 1054 году, і тоесны словы вернік, верны, веруючы. Другое значэнне – ва ўсходнім багаслоўі праваслаўе азначае веру, якая выяўлена ў навуцы першых 7 сусветных сабораў. Трэцяе значэнне – у народным простым разуменні людзей быць праваслаўным азначае быць ахрышчаным, пакланяцца Святой Тройцы, Хрысту, маліцца Багародзіцы, іншымі словамі, быць хрысціянінам. Чацвёртае значэнне – у разуменні багаслов'я рускай праваслаўнай царквы. Слова праваслаўе атрымала значэнне, якое мае на ўвазе веру супрацьлеглую, якая адрозніваецца ад веры каталіцкай. І ўрэшце пятае значэнне, якое я хачу запрапанаваць, гэта ў агульнапрынятым значэнні праваслаўны з'яўляецца хрысціянін, які належыць да праваслаўнай царквы, напрыклад, рускай праваслаўнай царквы. Мы, гэта значыць рыма-каталікі і грэка-каталікі, ні ў якім выпадку не адмаўляемся называцца праваслаўнымі, бо мы верым у паўнату праўды, якая знаходзіцца ў каталіцкай царкве. Гэта значыць, верым, што вучэнне нашай царквы праўдзівае, праваслаўнае. Яшчэ адно значэнне праваслаўя. Існуе яшчэ адно значэнне выразу праваслаўя. Быць праваслаўным – гэта значыць пазнаваць Бога ў кантэксце усходняй літургічна-багаслоўскай традыцыі. Вельмі часта мы, грэка-католікі, кажам пра сябе як пра праваслаўных, якія знаходзяцца ў адзінстве, у слушнасці з апостальскім пасадам. Гэта азначае, што мы не адмаўляемся ад сваёй літургічна-багаслоўскай традыцыі, але лічым, што менавіта яна вызначае нашу тоеснасць, нашу ідэнтычнасць. Аднак жа з'яўляецца вельмі часта пярэчанне. Як такое ў прынцыпе магчыма? Бо, знаходзячыся ў адзінстве з апостальскім пасадам, мы, грэка-католікі, адначасова вызнаем цалкам і ў поўні дагматычнае вучэнне каталіцкай царквы. Ну што ж, гэта сапраўды так. Але ўплыў на нас дагматычнага вучэння, сфармуляванага пасля вялікага расколу 1054 году, не адмаўляе нашу прыналежнасць да ўсходняй літургічнай багаслоўскай традыцыі, а толькі расстаўляе ў ёй некаторыя акцэнты. Як быць праваслаўным па жыцці? Застаецца яшчэ адно пытанне. Як жа на практыцы у жыцці быць праваслаўным?
Мая матушка, працуючы ў адным калектыве, стала міжвольным удзельнікам такой вось гутаркі. Справа была ў абедзенны перапынак, і хтосьці з супрацоўнікаў вымавіў словы «Вялікі пост», які якраз тады распачаўся. Адна жанчына страпянулася і, звяртаючыся да маёй жонцы, сказала: «А вось у вас, каталікоў, не так, як у нас праваслаўных. Ну што ў вас за пост? Вось у нас пост. Праваслаўныя ведаюць, як пасціць». Жанчына яшчэ доўга распавядала пра тое, як трэба правільна, праваслаўна пасціць. І ўсё б нічога, дык вось толькі ў яе ў гэты час была ў руцэ курыная ножка. Гэта гісторыя добра паказвае нам тое, як самі абывацелі разумеюць быццё праваслаўным. У чым яны бачаць яго сутнасць? Смешна, аднак для таго, каб быць праваслаўным, у абывацельскім разуменні зусім не абавязкова прытрымлівацца праваслаўнага вучэння. На жаль, разрыў паміж вучэннем і жыццём назіраецца не толькі ў пытанні паста і не толькі ў праваслаўных. Усё часцей месца хрысціянскай веры, якой служыць традыцыя, займае абрадавер'е і магічны светапогляд, якому чуждыя асабістыя ўзаемаадносіны з Господам нашым Ісусам Христом. Праваслаўе ж гэта не абрадавер'е і нават не вонкавая прыгажосць ды велічнасць, але перш за ўсё адмысловы ўнутраны шлях хрысціяніна. Адзін праваслаўны гісторык царквы, Баланос, выказвае наступную думку. Калі мы сапраўды лічым падзел царквы за вялікае няшчасце, то няведанне адзін аднаго варта прызнаць яшчэ большым няшчасцем. Бо гэтае няведанне абцяжарвае ўзаемаразуменне і супрацоўніцтва, а нават больш за тое, робіць яго немагчымым. Канец цытаты. Развіваючы гэтую думку, можна было б дадаць, што яшчэ большай трагедыяй з'яўляецца няведанне асноў сваёй уласнай веры. Гэтай перадачай, сябры, я распачаў серыю невялікіх, папулярных, так мне прынамсі б хацелася б, разважанняў аб усходняй літургічна-багаслоўскай традыцыі. Вельмі спадзяюся, што сваімі праграмамі змагу ўнесці некаторую яснасць у разуменне таго, што з'яўляецца праваслаўем. Давайце разам абгрунтоўваць сваю каталіцкую і адначасова праваслаўную веру. На гэтым я, отец Андрей Буйніч, развітваюся з вамі, шаноўныя радыёслухачы. Вы слухалі перадачу з сэрцам у кантакце. Вашы водгукі дасылайце на e-mail лацінскімі літарамі з сэрцам @gmail.com. Да хуткай сустрэчы. Господи Ісусе, Христе, Сыне Божы, памілуй нас грэшных. З сэрцам у кантакце. Рубрыка грэка-каталіцкага святара айца Андрэя Буйніча.